як жа гор гучыць прыхожа ваш, праслаўляючы зямельку родную, вершамі ад сэрца непаўторнымі. Вершами от сердца неповторными, молодые голосы положено, як жа хор гучыць прыхожа ваш, прославляючы зямельку родную, вершами от сердца неповторными. Добрый день, Воложин! Сёння ізноў галоўная сцэна раёна сабрала прыхільнікаў народнага калектыву літаратурна-мастацкага майстэрства «Рунь», што працуе пры Воложынскім раённым цэнтры культуры. Ну і таксама удзельнікаў штогадовага конкурсу маладых паэтаў і пісьменнікаў Воложыншчыны «Маладыя галасы». Усяго на конкурс было даслана звыш 20 твораў таленавітых юнакоў і дзяўчат з розных куточкаў раёна. Ёсць і тыя, хто спрабуе свае паэтычныя здольнасці ўжо на працягу некалькіх гадоў. Таксама прыемна бачыць і новыя таленты нашай любай Воложыншчыны. Конкурс «Маладыя галасы» ўжо на працягу некалькіх гадоў аб'ядноўвае таленавітую моладзь. І ў гэтым годзе ён традыцыйна праходзіў па наступным намінацыям: «Шляхамі перамогі», «Ганаруся, што я з Беларусі», «Шчасця няма без кахання», «Уецца думак карагод», «Мы жартуем, мы смеёмся». На жаль, на апошнюю номінацыю творы не былі дасланыя. Будзем спадзявацца, што ў наступным годзе натхнення знойдзе пачынаючых сатырыкаў. Канешне, не адбыўся бы гэты конкурс без спонсараў, якія зрабілі вялікі ўклад у арганізацыйныя моманты і аказалі фінансавую падтрымку. Гэта цэнтр банкаўскіх паслуг нумар 605 горада Воложына, АСБ «Беларусбанк». Магазин «Радуга». Індывідуальныя прадпрымальнікі «Кадырка», індывідуальны прадпрымальнік «Падарэцкі». Магазины города Воложина «Зеркало», «Цветочные соблазны», «Радуга» и «Минский дельфинарий Немо». Падтрымку ў арганізацыі і правядзення конкурса аказаў аддзел ідэалагічнай работы і культуры і па справах моладзі Воложынскага райвыканкама. У гэтым годзе ацэньвала нашых канкурсантаў кампетэнтнае журы, у склад якога ўвайшлі не толькі члены Саюза пісьменнікаў Беларусі, а нават прадстаўнікі Еўразійскай творчай гільдыі. Итак, гэта паэтка, член Саюза пісьменнікаў Беларусі Лідія Михайловна Гардынец. Поэтка и композитор, выканаўца песен, член Союза письменников Беларуси Наталья Васильевна Жизневская. Поэтка и письменница, член Евразийской творчей гильдии Мария Владимировна Мучинская. Поэтка Галина Гражинская. Поэтка и письменница, член Союза письменников Беларуси Катерина Роуда. Але ёсць і яшчэ адзін прадстаўнік, трэцейскі суддзя.
Гэта чалавек, лёс якога таксама звязаны з паэзіяй, літаратурай і мовай. Малады блогер і пачынаючы музыка, паэт і спявак. І гэта Ілля Шинкаренко. На жаль, прыехаць ён сёння не змог, але даслаў нашым пераможцам відэа прывітання. Калі ласка, увага на экран. Вітанкі, сябры, вялікі дзякую вам за ваши словы, за ваши творы, за ваши вершы. Абавязкова не спыняйцеся. Асаблівы рэспект вам за тое, што вы ў такім узросце ўжо не баіцёся паказваць сваю творчасць на такую вялікую аўдыторыю. Гэта сапраўды заслугоўвае пэўнай павагі да вас. Сябры, не спыняйцеся, удачы вам, усё будзе добра. Менавіта ад гэтых людзей залежалі вынікі нашага сённяшняга конкурса. Давайте яшчэ раз шчырымі апладысментамі павітаем нашае журы. Калі ласка. Ведаеш, я нават уявіць не магу, наколькі складана было нашым канкурсантам. Чаго толькі каштуе напісаць верш, альбо аповед. А тут яшчэ і ацэньвалі такія мэтры слова. Думаю, ты недооцениваешь наших молодых творцаў. Напэўна, шановное журы пагодзіцца са мной, што кожны з удзельнікаў смела можа назваць сябе паэтам альбо пісьменнікам, ну, пакуль што са статусам аматара. Ну што ж, госці ў зале, журы прадстаўлены, удзельнікі ў чаканні. І мы пачынаем. Першая номінацыя «Шляхамі перамогі». Александр Шакун з песняй «Дзень перамогі». Сустракаем. От нас далек, как остыло душем таял уголек. Были версты, а горело не пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Порохом пропал. Это Россия. Синою на висках. Это радость. Со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Не смыкала наша Родина очей. И ночь, дыму трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Порохом права. Это праздник. Седьмою на исках. Это радость. Со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали полземли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы. Порохом права. Это праздник. Седьмою на висках. Со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы.
Першая номінація «Шляхами перамоги» присвячена 80-годдзю Великой перамоги ў Великой Отчинной войне. Для узнагароджання мы запрашаем на сцену Лидию Михайловну Гордынец. Калі ласка. Добрый день. Я рада бачить у Воложине столько молодых людей, творчих молодых людей, которые удзельнічаюць у конкурсе. Потому что, может, я сама починала свой шлях якраз з такого конкурса. Я так само училася у Воложине, в Воложинской школе номер 1, и десятиклассницей удзельнічала у конкурсе молодых голосов от Воложинского района на областном фестивале. И судили нас тады, мэтры так само Нил Елевич, судил родный брат Якуба Колосова, Юзик Мицкевич. И вы ведаете, хочу сказать, я там не заняла место. Это я к тому, что, как вы не крыўдзіліся, что нехта занял, нехта не занял, нехта першае, нехта третье там место. Это не важно. Той, кто будет писать, той, магчыма, и станет некалі знакомитым, некалі членом Союза письменником. Гледзячы на гэтыя кадры, якія вот теперь, я амаль плакала. Я представила, что у этих вот молодых людях, солдатах, якія воевал мой бацька. И тому вельмі цяжка глядзець было гэтыя кадры. Не дай Бог войны. Я жадаю вам, дети, всем мира. И писать верши про каханне, писать верши про нашу природу, про нашу родиму, любовь до родимой. Немного было у этой номинации вершаў на военную тему, але гэта, напэўна, і добра. У нас мирная краіна, мы живем у миры, и дай Бог, как так и далее было. Все-таки один верш военный я вам хочу прочитать. У память, не военный он просто про моего тату, узнагародженного орденом славы, орденом Червоной зорки, хотя он пошел молодым на фронт, зусім хлопцем, и мало старейшим там, за вас там, десятиклассников, например. Связна лягла густой порошей, выбрал лёс, табе нелёгкий шлях, нібы напамінак тым прайшоўшым, орден славы на твоих грудях. Век теперь такі, где грошей править, по других законах вы жили. Вам хочу, сегодня ветераны, просто поклониться до земли. Ни об чым пасля не шкадавали, недарэмна прожили годы, и у святы зноў под солнцем взяли сердцу дорогие медали. Тут нема для вас у их металлу, кроў и пот. Не бачу, пробачьте, и тяжкий груз дорог, гонор ваш, сумление, ваша слава, вот блеск тых незгасных перамог. И еще один верш прочитаю молодым авторам. Не шукаю тут радка отточенность, думок я ловлю весновых плынь. Сердце спокойно по-осеньску усмехнется вершем молодым, вынырнувшим с полотна загадкова, с колкими иголками ярша, рифма может де и недокладная, да затое, як звенит душа. Мы не углядались на рифму. Головне, как была думка, как было ваше вот натхнение написать этот верш. Я вам жадаю, дети, жадаю творчих поспехов, пишите далее. Жадаю поспехов у учебе,
жадаю здоровья и всем нам, конечно, жадаю мира. Калі ласка, давайте еще раз падтрымаем аплодисментами. Для агучвання вынікаў конкурсу я попрошу вынести каперту з вынікамі галасавання нашага журы. Нагадваем, што галасаванне было праведзена загадзя, і пасля былі выстаўлены адзнакі ў ацэначны ліст. А ў каперце знаходзіцца агульны вынік галасавання членаў журы. Ну что ж, надышоў самы інтрыгуючы момант. І зараз мы даведаемся, хто стаў пераможцам у намінацыі «Шляхамі перамогі» раённага конкурсу «Маладыя галасы 2025». Другое месца займае Владислава Савук. Так, а першае месца у гэтай жа намінацыі займае Андрей Дмитрий. Ну давайте еще аплодисменты подтримаем. А Андрей Дмитрий у нас, на жаль, нема. Так, калі ласка, трымайце і падарунок за яго. Ну что ж, давайте мы попросим нашу пераможцу взяв другое место прочитать свой верш. Владислава. Видится мне, как в далекой войне гремит канонада. На земле, где был мир и покой, слезы и горечь в каждом взгляде и в каждой семье. Судьбы людей, как в огромном пожаре, нету спасения нигде. На полях, где раньше луги расцветали, теперь только пепел и взрытые копьями земли. Наши прадеды в битве смертельной горели, славу бесстрашия множили, себя не жалея в бою. Слышу ветер, шепчущий о боли за тех, кто не вернулся домой, кто сражался за мир и за волю, чтобы внуки жили без страха и бед. Память о павших героях мы сохраняем в мемориалах, песнях и наших сердцах. Мы не забудем их, кто насмерть сражался, чтобы на нашей земле царили любовь и жизнь. Когда утро встает, мы в небо глаза устремляем и в молитвах за мир о героях всегда вспоминаем. Нам не нужна война, пусть будет сильными наши сердца. За родиму, за мир, за свободу. Жизнь без войны — вот наша мечта на все времена. Великий дякую. Пераможцы ў нашай першай намінацыі адзначаны. І мы пераходзім да наступнай. Ганаруся, што я з Беларусі, якую адкрывае Рычард Рыснік з песняй «Я нарадзіўся ў беларускай хаце». Дарэчы, песня складзена на мясцовым матэрыяле. Аўтар слоў — это наш зямляк і член Саюза пісьменнікаў Беларусі, удзельнік народнага калектыву літаратурна-мастацкага майстэрства «Рунь» Евген Дзялкоўскі. Ну, а на сцене Рычард Рыснік. Сустракайце. Родился в белорусской хаце.
Дякую. Ну что ж, для агучання вынікаў галасавання журы ў номінацыі «Ганаруся, што я з Беларусі» мы запрашаем на сцэну паэтку і пісьменніцу, члена Еўразійскай творчай гільдыі Марыю Владимировну Мучынскую. Калі ласка. Віншую удзельнікаў, хто прыняў актыўны ўдзел у конкурсе і у номінацыі пра родную хату. Магчыма, цяпер у дзяцінстве, калі побач бацькі, побач дзядулі, бабулі недалёка, яно не так адчуваецца. А калі вы будзеце крыху узраслець з каждым годам, будзеце адчуваць, наколькі дарагое тое месца, дзе вы нарадзіліся, дзе вы зрабілі свой першы крок, сказалі сваё першае слово. І ўсё слово «радзіма», яна будзе галоўнай кропкай у гэтым слове будзе ваша хата, ваша кватэра, там, дзе быў пачатак вашых шляху ў жыццё. І самы шчаслівы чалавек, который помніць гэта, не адрываецца ад гэтай мясціны, таму што яна у нашым сэрцы, яна дае натхнення, і асабліва тым, хто піша, ці вершы, ці аповеды, гэта не мае значэння. Гэта дае натхнення пісаць, гэта дае нам мудрасць. Таму не забывайце родныя мясціны, ўжо з дзяцінства. Гэта самае дарагое, што у вас ёсць у жыцці. З гэтым звязаны вашы бацькі, ваш род. А род – гэта наш сок жыцця. Віншую тых, хто аказаўся пераможцам, і тых, хто проста прыняў удзел. Зразумейце, гэта настолькі адносна. Нават нельга гаварыць, што якое б не было мудрае журы, но калі чытае чалавек, залежыць ад яго настрою ў гэты момант. Магчыма, каб ён правяраў гэты верш праз дзень, ці нават праз час, як змяніўся, і адзнака бы памянялася. Таму ж не думайце, калі вы не перамаглі, значыць, вы дрэнна напісалі. Не, вас, магчыма, дрэнна пачыталі. Ось, так што віншую ўсіх. Аплодисменты. Для агучвання вынікаў конкурсу я папрашу вынесці каперту з вынікамі галасавання нашага журы. Итак, третье место у номинации «Ганаруся, что я с Беларуси» займае Вера Такушевич. Так, на жаль, Веры, напевно, нема у нас у зале, а хтось замест Веры так само не пришел. Другое место разделили поміж собой некалькі человек. Мария Борисова и Диана Кулак. Калі ласка, падтрымаем аплодисментами. Ну а пераможцам у номинации «Ганаруся, что я с Беларуси»
становится Михаил Мендрелюк. Ну, на жаль, Михаил не смог доехать, але тым не менш пераможцам ён у нас застаецца. Ну што ж, можа мы тады Марію і Дзяну попросім прачытаць свае вершы? Беларусь, моя родима, як ты прыгожа расцвела, глянуць бы на твой абшар мне з-пад буслінага крыла. Бачу родныя прасторы, срэбрам свеціцца раса, і зямлі магутны веліч, землеродная краса. Патанаюць у рэках вочы, вабяць жытнія палі, усім я гэтым ганаруся, няма найлепшай зямлі. Навокал замкі і палацы, мемарыялы, курганы. Кранаюць сэрца абеліскі, чуваць хатынскія званы. Беларусь, моя радзіма, як ты прыгожа расцвела, ніколі я табе не страчу, жадаю міру і святла. Вялікі дзякуй нашым канкурсантам і членам журы, калі ласка, займайце месца ў зале. Аплодисменты. Счастья няма без кахання. Менавіта так называется наступная номинация нашего конкурсу. А пачнем мы яе аўтарскай песняй «Пусть поможет судьба» солиста районного центра культуры Дмитрия Завадского. Сустракайце. Лишь одна, чья здесь вина? Я один, ты одна. Пусть поможет судьба отыскать нам любовь. Наша жизнь без любви, как букет без цветов. Наша чаша любви без хмельного вина. Мы с тобою одни, между нами стена. Жизнь словно яд, жизнь твоя, жизнь моя. Между нами ничья, я ничей, ты ничья. Пусть поможет судьба отыскать нам любовь. Наша жизнь без любви, словно песня без слов. Наша чаша любви без хмельного вина. Мы с тобою одни, между нами
пераможцам да ўзнагароджання. На гэту сцэну хочу запросіць члена журы паэтку Галіну Гражынскую. Калі ласка, Галіна Осіповна. Поважаныя прысутныя, поважаныя ўдзельнікі конкурса, прыміце мае самыя шчырыя прывітанні и наилепшие пожелания у вашей дальнейшем житті и вашей творчости. Хочу, как ваши верши завсёды гучали, и гучали не только, як сегодня у нашей районной зале, але яны были надрукаваны и у республиканских выдатнях у будущем, как их читали на сторонках у социальных сетках так само, а яны уже наши поэты есть молодые. Вось пакуль не буду говорить, але вы могли бачить и на ютубе наших молодых поэтов, и у тиктоку, а я ведаю, что многие из вами скористаються гэтыми сетками. Але вось так, як я бачу у зале молодь, я хочу вам прочитать так, наступний ряд. Номинация «Счастье нема без кахання» – гэта сапраўды так. Тому что каханне – гэта такое пачуццё, якое дапамагае чалавеку жыць, якое можа прывесці да вялікай здрады, але хутчэй за ўсё заве да высокія пачуцці завуць да подзвігу. І поэтому пісаць у гэтай номінацыі ў нейкай ступені і складана, тому что складана проявить свои шчырыя думкі, складана выказаць свае адносіны да гэтага пачуцця. Ну, а вось вам мае радкі пра школьнае юнацкае каханне. Як доўга цягнецца урок, а ў вокны стукае вясна, капеллю звонкай кожны крок кладзе на рыхлы снег яна. У вышыні нябёсаў сінь не адарваць ад іх пагляд. Тут формул і задачак плынь туманіць светлы дарягляд. Кіруюць вочы позірк свой на неба ў сонечным святле і бачаць яркі профіль твой выявай светлай у вакне. Згубіўся дзесьці лагарыфм, панёсся ўвысь як лёгкі брыз, і толькі чуцем сэрца рытм парачнуўся ў юнаку Парыж. Яна ж, занятая сабой, будуе лічбаў стройны рад і толькі моршчыць носік свой на зацікаўлены пагляд. Яшчэ ёй цяжка зразумець сваё юнацкае жыццё, нібыта гулкі ўбома ўмець, кранула сэрца пачуццё. Ну, а зараз я думаю, на падарункі нашым намінантам, сэрцы якіх кранула гэта цёплае, добрае, гарачае пачуццё. Вялікі дзякуй, Галіна Осіповна. Ну што ж, просім вынесці капарту, каб даведацца вынікі нашага журы. Калі ласка. Итак, зноў жа пачынае з другога месца, якое займае Марыя Голуб. Все-таки пераможца у нас будзе ў зале. І пераможцай гэтай номінацыі становіцца Ксенія Родзевіч. Я вось гаварыла пра сацыяльныя сеткі, дык вот Ксенію нашу вы можаце ўбачыць у сацыяльных сетках. Яна там выступает со своими вершами, вельми пригожими. У минулом году так само Ксения у нас была пераможцей. Не могу уже сказать, какой номинации, поэтому, Ксения, тебе самый
добрых поспехаў. Ну і, конечно, расці у творчасці і ў жыцці. І каб у тваім жыцці вось гэтае светлае пачуццё суправаджала на ўсім шляху. Ксенія, ну, будь ласка, пачитай нам свой верш. Сарамлівы у нас паэты. Тады мы пераходзім да апошняй намінацыі «Уецца думак карагод» і запрашаем на сцэну Наталью Жизневскую, якая падорыць нам уласную песню «Бацькаўшчына». Калі ласка. Дякую, Наталья Васильевна. Будь ласка, заставайтеся на сцэне для ўзнагароджання нашых пераможцаў. Вам сёння яшчэ выпала магчымасць узнагародзіць пераможцаў у намінацыі «Уецца думак карагод». Дарэчы, у дадзенай намінацыі канкурсантаў было больш за ўсё. Менавіта таму гэта намінацыя падзелена на 3 ўзроставыя катэгорыі. Итак, трымайте. Итак, давайте мы все-таки вынесем каперту с выником нашего жюри. Итак, третье место у номинации «Уецца думак карагод» займае Мария Демидович. На жаль, Мария сегодня не доехала до нас. Ну что ж, другое место разделили помеж собой Чарапович Дарья и Пасека Наталья. Пасека Наталья. «Уецца думак карагод»
Першай у узроставай катэгорыі становіцца Павел Жылевич. Фото на память. Что, дзякуй вялікі, займайце месца ў зале. Ну, а для узнагароджання другой узроставай катэгорыі намінацыі уецца Думак Карагод. Так, забыліся. Павел Іванович Каляска, прачытай нам свой верш. Пераможца. Вясна і месяц май, цяпло і свеціць сонца, адкрыўся нам зялёны рай. Я глянуў у аконца, а там бялюткі сад і птушкі гімн спяваюць. Як каляровы снегапад, там матылькі лятаюць. І ажывае ўсё вакол, і водарам паветра напаўняе. Спяшаюць дзеці усе са школ, іх вуліца чакае. Чакаем мяч і жмуркі, гуляем у ахвоту. Паздымалі шапкі, курткі, угрэліся да поту. А я люблю адзін пабыць у полі, дзе так ціха, па родным лесе пахадзіць, паветрам чыстым дыхаць, паслухаць, як гаворыць дзень, як травы шэпчуць казкі, як зацвітае стары пень з цяплом вясны і з ласкай. Вясна і месяц май, добро у душы і ў свеце, квітнее наш край, цвіці наш край, няхай нам сонца свеціць. Вялікі дзякуй. Думаю, што варта значыць, што Павел у нас з'яўляецца абсалютным пераможцам, паколькі набраў 38 балаў 40 магчымых. Я лічу, што гэта абсалютная падзея. Перамога. Для ўзнагароджання другой катэгорыі намінацыі «Уецца Думак Карагод» мы запрашаем на сцэну яшчэ аднаго нашага члена журы, паэтку і пісьменніцу, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі Кацярыну Роўду. Дарэчы, Кацярына Тумліка з'яўляецца прадстаўніком «Беларусь сягоння» выдавецкі дом. Вітаю вас, шановні земляки, дорогие сябры. Я, конечно ж, не упущу магчымасць, каб не зачытаць адзін з вершаў сваіх. Мабыць, он будзе трохі сумны, але я думаю, вы меня зразумееце. На белый лист посыпаліся словы, и кроплі слёз сорваліся на раз. Мне не хапае мудрости и мовы. Настаўнікі, мне не хапае вас. Без вас я лісцік кволы моўчкі з дрэўца злятаю на сыры холодны дол. Зграбуць і спаліць іншы раз, здаецца, ці недавершам выкінуць пад стол. Без вас мне страшнае за пакаленне пісьменнікаў краіны маладых. Вы даравалі шчырасць і натхнення, прымалі, паважалі як сваіх, люлялі сэрцы, ратавалі душы ад зайздрасці і раўнадуша смол. За ўсіх скажу, і бачыць Бог не схлушу нам ваша смерць, як памяццю укол. Усім бы гэтай памяццю прывіцца, каб пры жыцці цаніць і шанаваць. А ваша творчасць будзе каласіцца і васількамі ў сэрцах прарастаць. І да нябёс блакітных неаднойчы уздыме лёс прыгожыя радкі. Сягоння ж дзень чарней чарнуткай ночы. Вы больш не пададзіце мне рукі. На белы ліст рассыпаліся словы, і кроплі слёз сорваліся на раз. Здаровы будзьце, будзьце ўсе здаровы, у хуткаплынны і складаны час. Дзякуй вялікі за ўвагу. Ведаеце, гэтыя радкі я прысвячала у той час, калі коронавірус забіраў адных з лепшых маіх настаўнікаў творчых, тых людзей, якіх можна было яшчэ вучыцца доўгія-доўгія гады. Гэты вершык знак того, як важна памятаць, шанаваць і любіць нашых настаўнікаў, і калі мы вучні, і ўжо тады, калі мы самі становімся у пэўнай ступені настаўнікамі. Як важна быць не першымі, другімі ці трэцімі, а быць проста людзьмі, памятаць, верыць і шанаваць радзіму. Таму што толькі тут, толькі на гэтай пляцоўцы, калі я з'яўляюся,
я не могу стрымацца, я заўсёды памыляюся, з'яўляюцца словы гэта ад таго, што Валожыншчына гэта моя радзіма, якой я не зраджу ніколі. Я ўпэўнена, што кожны з вас пойдзе ён па шляху пісьменніцкім або знойдзе сябе ў іншай прафесіі, ён ужо будзе чалавекам, таму што ён дыхае родным паветрам, таму што ён жыве сэрцам. Выпадковых людзей, якія пішуць вершы, не бывае. Дзякую вам вялікі кожнаму, і я абдымаю сэрцам кожнага з вас. Жадаю вам новых перамог і паслухаем, хто ж лепш атрымаўся. Вялікі дзякую вам за те ваши вершы, за то, што вы сёння разам з намі. Итак, третье место у номинации «Уецца думак Карагод» другой узростовой категории займае Аўташкова Валерия. Дипломом гэтай жа ступені узнагароджваецца Вера Такушевич. На жаль, сёння Веры няма з намі. І зноў жа дыпломам трэцяй ступені у дадзенай номінацыі узнагароджваецца Мендрылюк Михаил. Другое месца у дадзенай номінацыі займае Богуш Арына. У номинации «Уецца думак Карагод» займае Колесникова Арина. Диплом гэтай жа ступені атрымоўвае пераможцам у номінацыі «Уецца думак Карагод» другой узростовой категории становится Мельникова Варвара. Віншуем наших пераможцаў и просим прочитать свой верш, калі ласка. Варвара. Матулька, яна ў мяне адна, матулька, родная моя. Калі бяда, бягу як ёй, к любімай маці дарагой, яна і ў сэрца боль загоіць, і мою душу супакоіць, і не адвернецца ніколі. Дзякую, калі ласка, займайце месца ў зале. Весна. Весной природа оживая и обуджается жыццё, зямельку солнце согревая, зима отходить у небыццё. Кожный листик, травинка и кветка, дыхая свежим ласкавым поветром, птушки дружно вертаются на радзіму, каб спевом своим упрыгожить краіну. Один одному усмехаются люди. Спадзяюся, не толькі вясной гэта будзе. Шчаслівымі хочуць быць усе на планете, і вельмі не хочацца, каб плакалі дзеці, каб не было страшэннай вайны. Хачу, каб у міры і згодзе жылі. Дык красуй жа вясна, ветры хлёкі спявай, радасць і шчасце нясі і зямлю абуджай. Дзякую, Дікі. Ну што ж, а агучыць вынікі у трэцяй узростовай катэгорыі дадзенай номінацыі мы запрашаем члена Саюзу пісьменнікаў Беларусі Наталью Фадзеевну Жилевич. Калі ласка. Вітаем всех, кто собрался в этой зале. Вы видите, напэўна, эта номинация нездарма была такая самая шматлікая, потому что думки у поэта бывают разные. Бывают веселые, бывают сумные, ну, летутенные, яшчэ якія зачараваныя. Дети пишут про свои,
школу, про свой класс. Дети пишут про своих наставников, про матулю. Дети пишут про то, як им весело живется у вясновую пору, ці у зимнюю, як им цікаво гуляется у тую гульню, ці іншую. И читать гэтые верши так хорошо, так приемно, так, на душе становится светло, чисто, и вспоминается свое дзяцінства. Я один малюсенький верш вам прочитаю, які написаны был давно, але ён сугучны таксама гэтай тэме. Ён успамін про маё маленство. Росным ранком стынуть ноги, пастуха рожок гучить, крок матули, скрип подлоги, сонейка промень блищить, с печи дым у комін тягне, водар хлеба и блинов, память так пляце корунки з моих маров, моих снов. Я віншую усіх, хто прыняў удзел, і ўсіх пераможцаў гэтай намінацыі асабіста. І хочу вам пожадаць, не забывайцеся пра свае мары. Кладзіце іх на лісточак паперы, і, магчыма, яны стануць вершам, песняй альбо апавяданнем. Пішыце, калі ласка. Поспеху вам! Дякую, таке щире слово. Ну що ж, зараз перейдемо до узнагародження. Итак, третье место присуджается Протасевич Юрию. Калі ласка на сцену. номинации займая Ксения Родевич. Калі ласка, просим на сцену. Уецца Думак Карагод третьей узростовой категории становится Голуб Мария. Ну, на жаль, так само Марии нас не требовалось приехать. Вялікі дзякуй нашим конкурсантам. На жаль, Марія не зможа прачытаць верш, таму я прапаную кожнаму з удзельнікаў прачытаць свой верш. Ну, а Юрий? Сам не готов. Ну, добра, займайце тады месца ў зале. Наталья Фадзіна, будь ласка, заставайцеся на сцэне, таму што, ведаеце, на гэтым узнагароды не заканчваюцца. Нагадваем, што адным са спонсораў нашага конкурса з'яўляецца ў тым ліку і Цэнтр банкаўскіх паслуг нумар 605 АСБ Беларусьбанк. Дырэктар і адміністрацыя, на жаль, не змаглі прысутнічаць, але тым не менш падарункі атрымаюць тыя, каму яны былі прысуджаны. Итак, спецыяльны прыз ад партнёра нашага конкурса атрымлівае Наталья Пасека, як самый юный удзельнік конкурса. Аплодисменты.
яшчэ адзін падарунак уручаецца Ракаўскай сярэдняй школе як самай актыўнай установе адукацыі ў рамках удзела ў конкурсе «Маладыя галасы». Вялікі дзякую вам за такі актыўны ўдзел. Ну што ж, вялікі дзякуй. А зараз мы запрашаем усіх пераможцаў, усіх удзельнікаў, нашых гасцей, таксама членаў журы на сцэну, дзе мы зможам разам з вамі заспяваць гімн Валожынскай зямлі, на якой вучацца, працуюць і жывуць такія таленавітыя і руплівыя людзі. Калі ласка. Не саромейтеся, асабіста нашы члены журы, паважаныя, калі ласка, удзельнікі, пераможцы. Спяваем разом с солистами Воложенского районного центра культуры. На сцене Вольга Дядуль, Дмитрий Завадский, Валерий Язерский и Алена Санюкович.